Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і у нас сёння зусім нечакана гэта Cube Collection, Cube Escape Collection. Калі хто не ведае, серыя Rusty Lake, напрыклад, гэта сюды суадносіцца. Проста спачатку было гэта вялікая серыя гульняў, яна падзелена на часткі. І вось першая частка гэта была пад назвай у нас Cube Escape, і там Seasons, The Lake і так далей. Вы бачыце, яно тут ёсць. Пасля тэхнічна у нас былі Rusty Lake, і пасля у нас ёсць гульні, якія гэта ці прыквелы до арыгінальных гульняў, ці нешта па-за імі, але ў гэтым жа сусвеце і так далей. Калі што, у мяне падаецца усе гульні гэтай серыі, бо я вось купіла гэта адразу бандл. Але тут зноў жа асобна ідзе парадокс, белыя дзверы і нешта там яшчэ. Карацей, падаецца ўсё. Проста чаму я тады сказала тэхнічна? Таму што дзеяння асноўнай першай лінейкі куб, яны не адбываюцца паслядоўна. То бок на самой справе, калі што, ёсць спецыяльныя мапы, нават як у гэтай гульні гуляць, па якой чарзе, то тое, што адбываецца ў Rusty Lake, яно адбываецца якраз такі яшчэ і падчас вось Cube Escape. Таму я буду намагацца якраз такі ў правільным парадку, не то, як яны выхадзілі, а як яны сюжэтна звязаны. Чаму ўвогуле так? Зноў жа, калі што, у сваім тэлеграм-канале Каціная хатка, дарэчы, падпісвайцеся, я там паказваю, якія, магчыма, у нас будуць стыкеры. Напрыклад, сёння я закінула, спадзяюся, вам спадабаўся. Я дзялілася вельмі для мяне такой пяшчотнай рэччу. У мяне з'явіўся сапраўдны вялікі экранны планшет. Гэта мой падарунак на будучы дзень нараджэння. Я проста не вытрымала і адкрыла яго раней. Але ў мяне маленькі працоўны стол, і таму так выйшла, што ён займае ўсё месца. І пакуль што ў прыстанак зла ці нават у цудадзей я гуляць не магу. Я магу гуляць у маленькія кашмарыкі, але праблема ў тым, што кантролер я магу трымаць у руках. У меня няма куды паставіць мікрафон. Зараз ён ляжыць фактычна на маім планшеце, і я вельмі вось так блізка да яго прыдвінулася. Але пры гэтым ужо ў кантролер не пагуляеш, і клавіатуру мне таксама некуды ставіць. З мікрафонам я пантограф, или як гэта называецца, але ён прыйдзе толькі, даедзе да мяне на наступным тыдні. Вось у меня, падаецца, ёсць месца, куды яго магу его прыладзіць, і мікрафон могу проста прыдаляць, удаляць. Даўно трэба было купіць на самой справе, я даўно прыглядалася, але неяк забегалася. А вось куды клавіатуру гэта все прыладзіць, правду кажучы, не ведаю. Бо я, калі вось гэты час трошкі штосьці гуляла, я там да Divinity 2 вярнулася, то я проста ставіла сабе на каленкі клавіатуру, і гэта не вельмі зручна. Вось, каб гэта ўсё рабіць. Не ведаю, пакуль не прыдумала. Стол купіць таксама вялікі не варыянт, пакуль што. У меня месца для яго няма, для вялікага стола. Карацей, пытанні, таму я вырашыла, пакуль зробім перапынак. Па-першае, судзячы па каментарам, не ўсе паглядзелі тыя серыі, якія там ёсць. Пад судадзею ажно 10, прыстанку зла ці іншым нейкім. Таму пакуль паціху людзі там будуць даглядаць на фонечку ці так, можна пагуляць у нешта іншае. І я падумала, што давайце, па-першае, я даўно хацела ў Cube Escape, я і прапанавала разам, падаецца, з маленькімі кашмарыкамі. Маленькія кашмаркі таксама будуць, не перамайцеся, ўсё будзе. Вось, але ў мяне ёсць яшчэ цэлы шэраг дэмак, якія мяне зацікавілі, і яны якраз такі Дзве з іх 100% гэта візуальныя навелы, то бок я вось якраз такі для мышкі, у меня ёсць месца. Мышкай, калі што, паклікаць магу. Адна, дарэчы, пра вампіров, арыгана. Вось. Там іншыя
трошки фальклорная, мне падаецца. І вось якраз такі гэтыя дэмкі можна пакуль паспрабаваць, пакуль там пантограф едзе, пакуль я тут нешта буду з клавіатурай думаць. Я ўвогуле думаю, не ведаю, можа, хто ў нас тут тэхнічна адукаваны чалавек. Падкажыце, я думаю купіць такі маленькі клавіатурны дадатак, дзе звычайна там нуклок і ўсё, нумлок і ўсё гэта і гэта. І проста для некаторых гульняў перакінуць на них кіраванне проста на стрэлачкі. Ну, там мапу на штосьці прыладзіць і тое сё, бо я асабліва нічым такім не карыстаюся. І ён якраз такі проста тут добра улезе ў мяне ў свабоднае месца, і такім чынам вось я магу працаваць. Вядома, гэта часовае будзе рашэнне, але, як мне падаецца, ну, адзінае тэхнічнае, што я пакуль магу сама сабе прапанаваць. Карацей, як заўсёды, доўгі ўступ гэта я. Пачнём. Калі не памыляюся, у нас першая гэта сезон. Дарэчы, падкажыце мне потым па гуку, што, бо ў гэтай гульні гук можна толькі адключыць, а менш нельга зрабіць, і я мне прыйшлося часткова прыбраць навушнікі, бо мне вельмі б'е па вушам. Я на цябе павінна... Так, вясна 1964 год. Меня запыталі, ці я нешта падаю. Так, добранька, гэта мы можам так. Досачка. У меня таксама быў чаюк. Так, і мы можам яшчэ паглядзець на нашу лямпачку. Прикольно, я могу так кіраться. Ой-ой. Усё, што да чаго ты дакранаешься, ўсё змяняецца. Зачынена. О! Давай. Кукушка будзе? Не, я хочу гэтую стрэлачку. Бом-бом. Не, кукушкі не будзе. Кветочка. О, шуфлятки. Запалки у нас есть. Лыжка. Орегано, ты сгубила свою лыжку. У нас есть кветочка. Кветочку пожухла трошки. Тут усё зачинится. Да-да-да. Хтось. Так. О, весна. Ну и сапраўды. А то, что мы включили свет, нешта змянілася? Ну, святлей стало. Логично. О, у нас жанчынка там... У сэнсе, тут была жанчынка. Кавалак здымка. Тушка! От яго пёрка ляцяць. Дай. Ён облысее? У меня гульня, падаецца, того уже не вытрымлівае. Давай, лысей. Ну. Мне ачивку дали. За то, что я птушку достала. Так, ты таксама вылезти не можешь. Я зразумела. Филижанка, келих, что это? Ну, добра. Водичка у нас есть. Спаліць гэтую хату мы не можем. Добра, пакуль ні халеры не ведаю. А тут что? О, тут что-то есть. У нас есть рундаль. Так, сюда мы водичку нальем. Гэта что у нас? О, птушечку покормить. И бярвянё у нас есть. Штосьці захрасло. Окей. Незразумела, але цікава. О! У нас есть запалки и... А для... На что? Не ведаю. Так, запалки. Да, что это? Сюда уставить можно? Не. О! Сюда можно уставить. Добра. О! Слухайце, калі так гуляеш, я разумею, што першае заўсёды простае. Але нават можна себя адчуць нейкай разумнай. Так, у нас тут яшчэ штосьці ёсць. Ці магу я з'есці яйка Харві? О, празак. Ну, мне празнак не назначаюць, але я
скажем так, ведаю, што гэта такое. Вось. Так, у нас гэта тыпу яйка, квадрат ці гэта куб. А, я магу так зрабіць? А я магу пачытаць? Не? Проста іх штосьці з імі зрабіць. А дайце. Не, я проста перавесіць магу. О, кавалачак знайшла. Зачынена. Добра, ключка у нас няма. Ух ты, глядзіце, гэта вось тая маленькая карціначка незразумелая, якая была. Яна нагрэлася, і яна вось так блішчыць. Цікава. Так, тут я падумаю, але мы можам пакарміць Харві, так? Кушай. Харві. Оу, йо. О! А що з ім рабіць? Чому я так кожен раз лякаюся, коли Харві робить? Так, ну я можу поставити сюди рондель і налить води. Ну, типу. Що це таке? А що я можу з водою зробити? Ну, підпалити. Типу, зварить яйка? Гэта было бы дзіўна. Можа, я магу паліць кветачку? Не. Кветачку паліць я не магу. Можа, лыжкай магу выкрыў. Та не. А навошта мне лыжка? Добра, добра, есці ты не будзеш, я зразумела. О, ты уже тут стаіш. Ага. У меня была 6-я ачыўка, гэта быў чаёк Харві. 5-я гэтая жанчына, бо яна націснула. А што яшчэ? Можа, там ляба што-то? О! Не дарма націснулі. Так, выключу свет, бо ён такі штучны. Вочки паляць. Так. Жанчына. І... Што гэта такое? Сапраўды. Ну, окей. Яйка? Не. Ну, не прыгатаванае. Добра. Пераканалі мяне. Не прыгатаваная яйка. Ідзем гатовіць. Я такая, мяне доўга... Так. Гэта, да? О! Всё як у жыцці, такі я сабе, конечно, кухар. А як зразумець, што яно прыгатавалася? Тыпу ўсё? О! Прыгатаваная яйка. Окей. Так, кажа гарачая. І шо, лыжку з яйкам? Не? А што рабіць? Вось, гэта пад яечкі падставка. Так. Матыль! Матыль, куды ты? Стой! Чаму гэта гульня неяк страшней, чым я думала? У меня есть чорны куб. І кіпа матылей. Усе, хто з інсектофобією, віншую вас. Фу. Штосьці табе перашкаджае. А чаму? Пытанне. Што гэты матылі цяпер будуць рабіць? А можа, уключы свет, і гэта іх праманяць, яны ж тыпу любяць? Сюды? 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 Так, я знайшла першае. Мне напісана. Я вельмі пужлівы чалавек, я і такога баюся.
Не. Мотылі ўсё яшчэ лётаюць. Добра, свет выключым. Што яшчэ? У меня ось тут шмат чаго закрыта, але я не ведаю падказак, які мне могуць дапамогчы. Не, стой, стой, я то не доразгадала. А? О! Ага, нема штепселя. О, тут уже інше радіва. Все еще Расті-Лейк, да, ментальная. Пам'ятаєш гэтую песню? Кветочки няма. Окей. Вот палки. О, открутка, гэта, конечно, клёва. Тут будзе крывя. Ну, дзякуй, бляха, млікі. Вось ты меня, конечно, порадовал. Хтосьці є тут? Зацяжка, каб падняць. Да я не намагалася. Харві, вітанкі. Чаго? У вас у гэтай птушкі нешта не тое. Ага, вось гэты здымак, які мы сабралі. Тут нічога з ім. І тут пуста. Можа, я адкруткай могу? Так. Але што мы сюды можам пакласць? А, ну откруткой будет открываться. Типа, подтягиваешь и все. Водичка есть? Водичка есть. Ну, давайте по старой, по классице пойдем. У нас есть гэта. Не ведаю на что. Але хай. Так. О, глядите, я нашла кассету. Блин, у меня в детстве были кассеты, я их так обожняла. И ты их крутишь. О, штепсель зашла. А что тут написала? Ух ты. У нас хвилинка классики? Ну, послухали музыку. О, и тут, а я могу? Добре, у нас есть штепсель. Ну, а что? Не ведаю. Ну, тип, не. Открутка? Да. А чаму? О, па-першае, гэта бярэ. Там, стойце. Гэта пятна крыві? Але чаму? Типу, а хто? А куди? А я дазваляла? А які тут часто треба поставити? Да гэтай гульні трэба больш чаловай падыходзіць. О! Выключу свет. Так, будем глядзець. Гэта ад гэтай? Ёлкі-палкі. А які код? 1964. Не. Ну, я не ведаю, які код. Я просто, ну, типу, не гэты код. Трэба дзесьці пашукаць. Можа тут? Не. Тут?
Не, тут на 12 просто стоит. Да. Ты мне, может, что-то покажешь? Не. Подпалить тебе? Посадить тебе? Паглядзець? О, слухайце, я ж магу паглядзець. Дарэчы, у дзяцінстве я вельмі любіла усялякія пра піратаў. Ага. Во, 1487. Жанчыначка! А! Дык вось. Любіла я, значыць, пра пірата чытаць. Да. І мне заўсёды хацелася і глядзець тут такую гэту трубу. Так? Блин, люблю креветки. А навошта? Харви? Ты будешь? Не, слава богу, я уже испужалась. Не. Я могу запечь, дарэчы, яе. Ну, типу. Пойдешь? Пойдзе. Зараз як взорвемся нафіг. І що, як? Приготувалася? А? Мы зноў знайшлі чорны куб. Усё яшчэ вельмі загадкова. Не сюды хацела. А навошта нам гэтая стужка? Не, я не магу нічога зрабіць. Куб зноў жа пакласці сюды. Магу. Угу. Лагічна, зразумела. Але ў мне не хапае адной карцінкі. Так. Кавалка гэтага... Можа, тут дзесьці схавана? Не, тут няма. Ну, Seasons, яны вельмі чыловыя, то бок першая частка, яна так. Усе такое прыкалюхі, яны будуць далей. Тыпу, мне падаецца, Rusty Lake у гэтым плане лепей, бо паказвае больш такую цэласную карціну ў гэтым плане. Яе зноў будуць забіваць. Прабач, жанчынкачка. Не тое, не працуе. Ой, гэта, калі вы чулі, гэта у меня клавіатура упала. Я ж казала. А дзе яшчэ магу адную ўзяць карцінку? Тут я нічога не магу зрабіць. Адкруціць неяк. Паглядзець неяк. Падпаліць неяк. А чорны куб я ўсё роўна не магу скарыстацца, пакуль я... Ну, типу... Давайте, спалим хату. Я такі чалавек. А што нам дае гэтая свечка? Яна нам навошта? Типу, яна робіць прикольна вось так. Але... у меня не тое было включено. Могу тебе поковырять? Не могу. А что я с тобой могу зрабіць? Могу я на тебе куб поставить? Ну, куб сюды. Это відавочна. Ой. Во, мы знайшлі возера двойка. Але у меня не хватае, вось, не хапае, он мне кажа, што до конца не зроблена. А дзе яшчэ у нас адзіны можа быць тут? Гэта просто открыть. Тут покваратисти. Не. Не тое. Открыть. Вось тут штосьці будзе, мне падаецца.
вось ты дзе, ось я сляпая. Ну, з іншого боку, нам, ведаеце, перыядычна трэба нейкія чалавыя моманты. Пуп, пуп, пуп. Так, третий куб пошел. 8 1900. У нас было лето, весна 64-го, потом лето 71-го, а тут у нас уже 8 71-го. Давайте. Чого ти міргаєш? Тут уже до нас вагінчик хтось зробив. Я боюся, що я зроблю нечто жудасне. Ага. Каплі крові. Детка. А чия гэта кровя? Чуць? Ой-ой-ой-ой-ой. Шесть. 1. Так. Колькі тут? 4 стоїть, так? Пятый канал нам каже, що женщину знайшли мертвою, але не знайшли забойці. Я бачу тут 3. І жабу ніби забили. 2. Забойство чи суїцид? Говно у вас телебачення, я хочу сказать. Такая себе телевизия. Мне не под... Эу, что ты такое? А где мои запалки? Ну, конечно. Зброю забойства давайте подкинем мне. Так, тут было показано 4 годины. Так? Не, стой. Ось так. Не ведаю. Мінулае ніколі не памёрлае, гэта нават не мінулае. Ну, 8 бачу, згодная. Штосьці тут будзе? Не. Ножиком потыкаем? Не. Ну, пошли до Харви. Что ж, Харви імітує крик нашей женщины. Я дурковала! Харви! Я не... О! Харви! Дякую за свою службу. Глядім уверх. Версія нічого нема. Боже, яка драматична пішла музика. Вот, тут у нас гэтыя картинки. Вось две, які мы знайшлі, наша весна. Ну, давайте ножиком открыть. Не, ножиком не дае. Добра. Ну тут... Вось гэта штосьці незразумелае. Нібы там была 3. Цікава. А вось, можа, у нас нейкія лічбачкі. А навошта нам лічбачкі? Я ведаю. Што мы яшчэ тут можам зрабіць? Вода ёсць. Пакуль... Так, ну, прынамсі, мы можам сабраць нашу картинку. Ну, вядома, самае апошняе дзесьці будзе там. Божачкі, музыка такая. Музыка, ты скончыла свае гэтыя? У нас есть телевизор. Ну, тут... тут просто однольковые плямы.
Вось вот гэтае штосьці незразумелае. Магу цябе неяк не пакаварацца я не магу. Ножик мне толькі быў патрэбны, как забіць Харві. Да. А тут што? Тут я таксама нічога глянуць не магу. Загадка. Выключым свет. Не, я вас таксама парухаць не магу. Ну, пашлі яшчэ раз да тэлевізора. Ага, ну 6. Націснуць 1. 2 яечка. Ну, 2. Вось, ён же 4 показывае, так? Ну, я, падаецца, на 4. 4. 5. 3. 2. 5. О! 4. А вось і ты знайшося. Што? Што? Калі што, чыста на Отдай. Ты что, здзекваешься? У меня ножик. Чё, куда ты улетела? Ну и где ты? Вот это. Пардон, дарма быканула. Так, кубик сюда. Так, вось мы знайшлі 3. Розовое квітнення. 12.10.1971 года. 12.10. Окей. Ну, усялякі не ведаю. Може, треба запомнити. І ось у нас уже зима 81 года. Так, усё яшчэ тая кватэра. Ой-ой-ой-ой-ой. Что тут? Что тут такое? Ну, гэта ад некага гэтага чарцёж, ну, тыпу схема. Музыка мне тут увогуле не падабаецца. Змяніць мінулае. Так, у нас тут можа некая подсказка есть. Это 4, гриб 3, Соника 2, кветочка 1. Телефон плюс блакитный плюс. Пакуль не зразумела, але окей. А я магу з ноткамі штосьці зрабіць? Цікава, чаму гэтая мелодыя? Вось я не памятаю яе назву, можа, гэтым ёсць падказка. Ой. У меня уже микрофон падает. Ай-яй-яй, гэтыя гукі на фоне. У гэтага будзе сэнс, як было з касетай, ці тут проста мы музыку сабе на фон уключалі?
Што ж, ну, паслухалі музыку. Чаго? А што гэта? Што гэта за прылада? Што мы тут павінны зрабіць? Жанчынка моя, што ж ты ўжо накруціла? Ну, запалкі. О, сякера. Это мне... Что ты скажешь? А ты ничего не скажешь. А чаму? Сякерай якраз таки. Гадзіннічак-то збіць можна. А, зразумела. Поехали. Ой. Ну, пробила я вакенца. А далей? Харві ўжо няма. А. Ты націскна увесь час была? Пум-пум-пум-пум-пум. Ён тут, дарэчы, намаляваны, глядзіце. А. Тут, дарэчы, час на гральніку. 13:10. Боже, як музыка напружвае. Што я магу яшчэ тут зрабіць? Пабіць? Не. А, у меня, дарэчы, все, зразумела, не заўважыла. О, там блендер. Так, гэта вось сюды. Гэта вось так. Угу, усё як было. Гэта мы ведаем. Тут мне падалося, але там нешта было. Все, бабка звяр'яцела. Вось. Угу. 09:05. 11:20. А нам у якім парадку? Гэта дзе на гадзінніку паставіць? Ну, давайте тыя вялікія возьмем. Гадзіннік 09:05. Ну, напрыклад, так? Блендер щось робіць? Не робіш. Добра. Мы плаці. Так, вось гэта. Дзякуй вялікі. Мы зараз водички нальем. А, и так можно было. А водичку у блендер. Бачите, я разумная. Так, штосьці яшчэ павінна будзем знайсці. Так. Пыньк. Не зразумела. Так, у нас вось тут ёсць гадзіннік. Нам на 9:05 сказали, так? У нас гэта 10. Это 9. Чаму іншы бок? Не! Ладно. Ты вось тут? А, я про... Я зразумела. Ну вось ты круцішся, а як на тебе час поставить? Тут 13:10. Можа, гэта яшчэ нейкія гадзіны? Ну добра, у нас там дзесьці было... Що ти у інший бок ідеш? Ладно. Не. Як тут усё загадкова, слухайте. Пум. Так, яшчэ раз. У нас ёсць 9:05, 03:55 і 11:25. Ну, давайте яшчэ раз.
11:05. Добре. Потом у нас было 3:55, так? Хм. Я проскокую. Не разумею. Може, ні. На телефоні гэта можна было бы. З добрай сякеры нічога не зачынена. А! Не, я не могу паліць. Все, толькі для того, каб у блендер было. А у блендер дастаткова воды? Так, у блендер дастаткова воды. Захрас. Ну, то, что тут захрасае, я ведаю. Не, не зразумела. Штосьці з гадзіннікам трэба зрабіць. А што? Вось гэта. Ну добра, давайте 11:25. А я. Шкада, што іх нельга круціць. 12. Ну і апошняя была гадзіна 10. 10. О! А ты як? Ты ж... На, водички попей. Не будешь? Окей. О, бачите? Не, я могу тебе добить. Ну, в сенсі, вакенція, а не фігура. Так, у нас было сказано, что калі мы можем пазбегнуць наших успамінаў, гэта у нас просто куб нейкі, можа быць блакітны, як мы знайшлі, можа любы, агонь, але калі у нас тэлефоны вось гэта, мы можем зменьваць. І нам написано, што зменьваць трэба наше мінула. Не зразумела. Так, 4 мы знайшлі вось гэта. Нам засталося апошні кавалак недзе знайсці. Зараз. У нас з блендером, мне падаецца, нешта будзе звязанае. Вось зноў гэтая фігура. І зноў яна знікае. У нас блендер не до конца. А што блендер? Куды яго? Туды яго. Щось у блендер трэба кінуць? Каб ён нарабіў жу-жу-жу-жу. А што ў блендер кінуць? Ну, тую казурку памерлу я бы кінула, але мне не дае. Мои густы вельмі спецыфічны. Вось дай мне ее. А, гэта не казурка, гэта типа просто разрыв. Дзе апошні ўзяць кавалак гэтай схемы? Тут таксама нідзе няма. Дарэчы, ну я закрыць яго не магу. Гэта я. Окей. В смысле,
Гэта я сябе не... Ну та. Не ведаю, чули ці не, хто малодшым братам забег павітацца. У нас сёння сямейнае свято, у бацькі дзень нараджэння, таму мы сёння ўсе разам. Слухаць, я нават не ведаю. Божачкі. Ой, гэтыя сіблінгі, гэта, канешне, да. Так, дзесьці я прапусціла яшчэ адзін кавалак нашага чарцяжа. Пытанне. Дзе? Так, дарма воду не будзем, гэта самае. Дзесьці тут. Ну, у сэнсе, дзесьці каля тут. Тут не падаецца, тут нічога няма. Сюды мяне нідзе не пускае, так? Так. Тут я таксама не бачу. Наверсе няма. Дзесьці я адзін кавалак прапусціла. Яндекс і ўсё, даведайце, гэта як апошні кавалак пазла. Ой. Нос чухаецца. Так. Ну, тут у нас, падаецца, быў кавалак, так? Мы яго забралі. Мы забрали. Тут у нас таксама нідзе няма. Вось таце. Халера маленькая. Всё. Ставим сюды. Усё? Мы цяпер можам абраць свае ўспаміны. Якія? Што мы будзем мяняць-то? Блин. Ну, пошли по порядку. Не. Що тут? Не ведаю. Блин, який тут був час? 9:05. Так. Ну, типу. У нас кветочка? Где кветочка? Мы ее выкопали. Ключик сюда? Нет? Сюда? Нет? Окей. Да не трясися ты. Ты куда? И пошла. Так, Харви, мы тебя можем выпустить? Это твой ключик? Не, это не твой ключик. Здесь что-то... У нас было зачинено. Мотылі лётаюць. Вось гэтае было зачынена. Там было 14:87, правильно? Слухайте, столькі ў галаве трэба трымаць. Я, правда, кажучы, думала, што гэта вось, на гадзінку неяк. Типу, першыя гульні яны былі маленькія, наколькі я ведаю. Зярнятка. Некае насенне. Добра. Сюды?
Не? Да? Ну, окей. Лыжка. Зернятка мы посадили. Я зразумела, навошта нам цяпер вадзічка. Добра. А навошта нам вешалка? Каго мы вешаць-то будзем? Сюды? Не. Харві, ты нам... Ой, не. Я хотела так поспробовать зрабіць. Не, так и не открою. Харви! Харви! Ты где, Харви? Кушать будешь? Ну дай лыжкой тогда, я тебя тут грабу. Харви, есть пропанова? Добре, я зрозумела. Это просто была пропанова, Харви. Ты не подумай. Ну тут так само я нічога не могу зрабіць вось гэтым. Правильно? Правильно. Я думаю, я не упэўненая. Я тут, ведаеце, не самая у вас разумная. Мінус інтэлект, я хочу нагадаць. Так, што яшчэ мы можам зрабіць? Это падаецца. Так. У нас тут яшчэ засталося... О, радзіва. А як з ім? Та не разумею. Можа, мы тут уже все? Ну, ключик у нас забрали, каб от... Сейф у нас был открытый. Что нам вешалка? Ёпарасоте. Слухайте, я, конечно, старая, але відавочна не настолько. Столькі. Блин, калісьці я такое бачила, але типу у старым фільме. О! Слухайся. О! Вылазь! Пошел! Давай! Харви! Тупая птушка. Ну, окей. Все, что я могла для Харви, я зробила. Ну, давайте заберем. О, дякую, великий, ты нам забрал. До речі, ми тут водички можемо налить? Ну, типу. Ага. Нашу рондель ми... О, прикольно. Я чисто теоретично гэта зрабіла, калі што запалки у нас ёсць. Што мы цяпер можам тут зрабіць? До рэчы, я магу нашу кветку паліць? Тихо. Ну, не, паліць я не магу. Я зразумела. А чаму я не могу паліць? Ну, типу, у чым прикол? Так, а що ми можемо... Куди я надя? Тупая, да, але... Во! Нам было весь час мы не могли поднять гэтае вакенца, а вось тут... Я думала просто, што яно разаб'е. Так, мы ў гэты раз выпусцілі Харві. Добра, цяпер мы зноў падпалім і вернемся ў свой час? Ну, типу...
А, у нас куба нема. А! Окей, туди пішли далі. А, О, у нас вирос кактус. Музика, яка ти хочеш. Так, тут. Та. Так, 11. 3,55. 3,55. Господи, як я ўсё гэта памятаю. Так, ты у гэтым накірунку. 55, а тут. Опа! Ключ. Что тут? Чаго? Это типу, как мы подпалили себе, ці що? Ну, типу. Ну, не. Окей. Я просто пропонувала. Ну, я пам'ятаю. А, тут у нас так засталося. Сляди невідомо чого. А що нам дає? Що ми газ підпалили? Так, тут жінка буде помирати, а тут нікого нема. Воно вже зачинено. А чому воно зачинено? А, телескоп гэта був. Ні, телескоп я, до речі, так само хочу. Ай-яй. Господи. Який раз ми вже, я бачим, померлай. Фу, по ушам так п'є. Ну, я могу яшчэ тут тобой скор... Не, на тебе гэта не ўплывае. То бок, я там правильно открутила. А навошта я там открутила? Так. Мы можем отсюда умотать, до речі. Але тут, подається, нічого нема, ну туди пішли. Пішли у осінь. Ми у осінь з ножичком. О, наш кактус, поглядите, який він уже великий вирос. Насіннячко даш? Не даш. Да. Нічого ти мені тут не скажеш. Так. О, годинник, я забыла. У нас есть годинник. И тут у нас было 11:25, мне подается. Так, ага. Сюда. Не. А, ты у гэтым накірунку. Полова? Вось. Запалки. Окей. Запалки, кажется. Ну что, подпалим? Тут щось показується, ні? Ні. Ой! Та я випадково влучаюсь. Ну, диво. Погодите, гэта было прикольно. Ну, знову ж, я не ведаю, що тут можна робити. Тому... Пошли? Куди ми пошли? Не ведаю, куди ми пошли. Ну, тут, подається, все, що я могла, я зробила. Ну, і апошняе... Зноў зима з гэтым амбіентам. О, глядзіце! Свечка-то растопілася. Во, у нас была схема. Гэта значит 4. Это я памятаю. Так. Гэта... Так. Боже, як в гэтай лакацыі музыка навучыдаюць. Вось, гэта празак. Гэта празак? Да, гэта празак. Той, які прапісаны дзесьці тут быў. З першых рэцэптаў. Гэта окей. Так, щось у нас працу написали.
Так. Ага. Так, так. Ой, вибачайте, збілася, коли з праці нешта пишуть, я того гэтага. Так, добра. Мы забрали наш прозак. Что у нас яшчэ новенького? О! Похоже на багулку. А что с ним? Тебя можно полить? Нет, ты не хочешь водички. Прикольно, який у нас кайфовий кактус вирос. Блін, люблю кактуси. Страшна справа. О, я бачу птушку. А ти хто? Птушка. Цып-цып-цып, будеш? Будеш? Не, не будеш. Пим. Не працює так. Може, тримається добіть неяк? Ці тут. Та ні. Та мені подається, я тут що могла, уже розбила. Але, ці мало ли? Давайте, може, так? Ні, так він мені буде приближати. Ні. Тоді я не ведаю. Тут я нічого не можу зробити. Во! У нас вирос гриб. Шиби, чуваки. Чаровний триб? Ні, чаровний триб більше не працює. Блін. Я бачу і птушку, і душу. Я не могу кракнуть это. У меня не працює. Мені подається, тут поболі повинна бути дірка. Это ж секера, так? Не зрозуміла. Стоп, стоп, стоп. О, до меня стало доходить. Вось у нас есть таблетка, вось она. У нас есть гриб, вось он. Вось это наш фрукт. Нам не хапает кветки? А где я возьму эту кветку? Кто мне даст кветку? Пытание. Да я вось это хотел. Ладно. Бачу птушку. Птушка! Щось з этой птушкой буде не так. Куди я тут клікать повинна? Так, мы ж тут разбивали окенцо у гэтым часе, правда? А я так не могу виламати його, типу. Не зрозуміла. Я доключу світло. Покрутимся, давайте. Ти тут нічого не хочеш? Так. Стоп. 3. 2. 3. Я заблудилась. 3, 2. 4. Ага. А ти перший. Я не поглядела. Кветки у нас нема, але у нас є 2. Музика пирожка... Не?
А. Угу. Так, а гжиб у нас під яким номером був? ЖБ. Гжиб 3. 3, 3. 2. 1. Тут 4, значит, там где... Знаешь ли? Таблетка у нас была 4, так? Так. Эу. 4 там, где птушка. Ага. Я зрозуміла. А, о. Так, фрукт. Фрукт 2. Так, 1 гэта кветочка. Это я памятаю. Во. І нам засталася недзе кветочку знайсці. І тады што, уключыць усе жыжы? Ну, у тебя там нешта ёсць у лапках. Так дай мне. А як тебе... Ну, вось. Я здурэла ці зусім? Яно ж не клікае. А як тебе раскрыць-то? Што з табой зрабіць? Можа, мне трэба ў часе кудысьці вярнуцца? Але як? Не разумею. Думай, голова. Табе не толькі шапку насіць. Що музыка гэта? Шо. А як кветку атрымаць? Да птушкі не далезься, птушка до нас не ляціць. Могла бы долететь, там дырка нормальная. Каб яна до меня долетела. Тут что, піксель-хантинг зараз пачнецца. Куды біць? Я ўсё, што магла, зрабіла. Мы тут распілі, знялі вот гэтыя дошкі, якія былі. Потым у нас была вось гэтая дзірка. І што, ўсё? Можа, не, іншых нас няма. А ў часе я вярнуцца магу, дарэчы. Чаго? А ну-ка. А ну-ка. Угу. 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 А ты, халера. Не. Штосьці не тое. Ой, протыкала. Да мне падаецца, я все, што магла, я зрабіла. Не, ножом не протыкивается. А як мне кветку атрымаць? Привет, танки.
Куди треба натиснуть? Так, магчыма, гульня просто завісла. Ну, в смысле, у сэнсе нейкі тут гэты прыкалюха, зараз паспрабую перахвазіць. Незразумела, усіх я полезла нават на YouTube глядзець і тыпу такой праблемы няма. Ну і вядома, я як лох нейкі. Добра, просто паспрабую рабіць то, што рабілі іншыя. Тут я грыб сабрала. Ёсць. Дальше. Музычка, типу, погучала. Є... Сраний ти Харві. Його музика треба було про... Але ти холера, птушка. А, у меня все ще. Так, тады зразумела. Тады мы сюди кладем кветочку, сюди водичечку. Путь. Водичку. Я кому сказала водичку? Вы тут со мной не спрачайтесь, коли ласка. Пінчус. І у нас вось гэта апошні адзінка была. Пуньк. Ну і типу што? Запускаем? По ідэі, цяпер мы павінны все гэта запусціць. Пытанне толькі навошта? Ну, не ведаю. Так, Так. Ага, залили. И теперь что? Вось гэта? Вось гэта? Окей. А теперь что? Я могу тримать себе? Не. Не разумею. Ну, падаецца, больш я тут не ведаю, што я магу зрабіць. Пашлі сюды. А тут што зноў у нас? Слухайце, усё няпроста. Тю. Так. Так, пачакайце. Магчыма, я ведаю, дзе я зрабіла памылку. Я уключила толькі адзін з гэтых помпавачэй. Помпа ж гэта, так? Вось, а астатнія-то я не уключила. Так, і кветачны сок. Во! Мы гэта зрабілі, і цяпер мы валім. Вось, цяпер нанова паглядзім, што у нас тут. Жанчынка наша. Гэта я.
Ну, не зусім я, ну, але розумію. О! А, чаго? Вось гэта тытры. Гэта канец? Пытае нас гуль... Вау! Ну, і я не ўсе знайшла. У мяне вось няма тэлефону і немає вось тут якога. Ух ты! Давайте на сёння тут скончым. Я, можа, сама яшчэ патыкаю за кадрам, бо мне цікава атрымаць вось гэтыя. Я не ведаю, за што яны, але цікава. Хм, хм. Карацей, вось гэта першая наша Cube Escape сезоны. І яшчэ раз нагадваю, што гэта з франшызы Расці Лейк, да, і ржавае возера. Зноў жа, я думаю, калі я не буду так тупіць, мы Cube Escape хутенька пройдзем, і тады ўжо перайдзем да Расці Лейка, якраз такі паглядзець, як там усё будзе. Зноў жа, я пакуль буду глядзець, як тут мне ўсё прыладаваць, свой сетап. Я спадзяюся, вы пачакаеце, мы пакуль вось такія пазлы з вами пагуляем, ці яшчэ што, і я спадзяюся, вам усё будзе да спадобы. Вось, нагадваю, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!